асабліва, напрыклад, мне запомніліся цягам гэтай канферэнцыі, пасля гэтага мы ўжо перайдзем да зусім неафіцыйнай часткі нашай праграмы. Ну, у першую чаргу, конечно, цешыць тое, што атрымалася нам сабраць прадстаўнікоў такіх разных арганізацый. І дзяржаўныя установы былі, і універсітэты, і прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, студэнцкай супольнасці, прадстаўнікі з 3 краінаў, нават больш у студыі у нашай зале прысутнічаюць. Таму гэта прывяло да таго, што атрымалася, мне здаецца, даволі цікавая дыскусія і канкрэтная дыскусія. І мы рабілі нотаткі пра найбольш значныя рэчы, якія не былі адлюстраваныя ў працоўных паперах. І таму, магчыма, вашы ідэі, якія вы тут выказалі, будуць выкарыстаныя ў гэтых паперах. І калі казаць пра першую панель, зразумела, што Беларусі яшчэ перад Беларусю даволі доўгі шлях для таго, каб цалкам адпавядаць тым патрабаванням, якія ставіць балонскі працэс перад краінай. І была у нас дыскусія пра тое, што празрыстасць рэгулявання, удзел розных бакоў, розных стейкхолдераў у прыняцці дакументаў, у стандартызацыі патрабуе значна большай працы. Але ўжо ёсць прагрэс, і пра модульную адукацыю ішла гаворка, і пра стандартызацыю. І размова была даволі тэхнічная для тых людзей, хто не зусім у гэтым разбіраецца. Але, напэўна, тыя, хто браў ёй удзел, сапраўды была для іх яшчэ больш карысная, чым для нас. Таксама была цікавая дыскусія пра каштоўнасці і пра якасць адукацыі. Наколькі важна ісці гэтым шляхам балонскага працэсу, ці гэта сапраўды паляпшае якасць адукацыі, ці можна лепш сфокусавацца на іншых больш практычных момантах, чым, напрыклад, на акадэмічнай свабодзе. І мы бачым, што таксама не магу адназначнага адказу. Ну і цікава, напрыклад, для мяне было тое, што сістэма сярэдняй адукацыі ў Беларусі зусім не рэфармаваная, і гэта моцна тармазіць развіццё вышэйшай адукацыі таксама. І тое, што Беларусь дагэтуль адстае па некаторых, па шмат якіх пунктах у балонскім працэсе. Пра беларускую мову было цікавае пытанне ад Андрэя Дайко, і здаецца, што зараз беларускія ўлады больш цікавяцца гэтым пытаннем і больш спрыяльна да гэтага ставяцца. І нават у нас быў дэпутат з парламенту, які пра гэтае пытанне задаў. Ну і пра бізнес-адукацыю было цікава, частку ўжо момантаў сказаў, але сапраўды мне здаецца тое, што сказаў Даніэль, вельмі добра ілюструе сітуацыю ў Беларусі, што добра аналітычныя здольнасці, добра, напэўна, матэматычныя, тэхнічныя здольнасці, але калі ідзе гаворка пра прэзентацыю сябе, пра продаж сябе, пра нейкае афармленне, тут сапраўды ёсць шмат над чым працаваць. І, напэўна, гэта адна з тых сфераў, дзе больш тэхнічна накіраваны універсітэты і установы могуць супрацоўнічаць з менш тэхнічна накіраванымі і сапраўды вучыцца ад іншых краінаў, якія дасягнулі поспеху у той ці іншай сферы. Ну, для мяне было таксама цікавая заўвага пра тое, што такія ёсць всплескі іміграцыі пасля прэзідэнцкіх выбараў, і што Беларусь лідзіруе ў свеце, ў Еўропе, здаецца, нават калі лічыць напэўна, на душу насельніцтва, па колькасці студэнтаў, якія вучацца за мяжой. Даволі цікавая статыстыка, професор Дунаева, я пра яе раней не ведаў. Ну, цешыць таксама, што былі пытанні, якія зададзеныя з рэгіёнаў, праз інтэрнэт, і што тэхналогіі сапраўды працуюць дыстанцыйнай адукацыі. Ну, пра саму панель дыстанцыйнай адукацыі у нас гэта ўсё яшчэ вельмі свежа ў памяці, таму, напэўна, няма сэнсу падсумоўваць, але важна, што універсітэты, якія ў першую чаргу у тэхнічных сферах працуюць, яны маюць сур'ёзны прагрэс у гэтым. І каб гэты прагрэс можна было неяк таксама падзяліць з універсітэтамі, якія больш гуманітарна накіраваны, праз нейкую цэнтралізаваную дапамогу, напрыклад, як вось у Нідерландах Міністэрства адукацыі вельмі сур'ёзна гэтым займаецца. Я думаю, што ў Беларусі сапраўды можна было дасягнуць вельмі высокіх вынікаў за даволі кароткі час, тому што інфраструктура ёсць, ёсць тэхнічныя спецыялісты, зноў жа трэба проста, каб быў добры менеджмент, каб была добрая бізнес-адукацыя, каб падрыхтаваць менеджераў і каб
розповсюджувати експансію білоруських університетів від Шрі-Ланки до Грузії і до інших кроків землі. Ось. Ну, напевно, на цьому ми спинимо офіційну частку програми. Я вельми вдячний тим, хто брав уділ у організації цієї конференції. Вадим Смоков, у першу чергу, Григор, сама Аліса, ще скажу, тут не присутніше. І треба згадати так само уділ Войтика з Бородича Смолінського, який знаходиться у Варшаві і не змог до нас приїхати, але він був одним з тих людей, які пропонував цю конференцію. Напевно, він зараз нас глядить з Варшави через інтернет. І це, правда, добра ідея, добра реалізація і добрий приклад, я сподіваюся, співпраці поміж Білоруссю, Нідерландами і Польщею у таким конкретним накерунку вищої едукації. І зараз, поводле програми, у нас фуршет і буде так само невеличкий концерт класичної музики, в якої буде так само невеличкий оповід від музиків, від Олексія Фролова про культурні сувязі Білорусі з Польщею і з Нідерландами, які йдуть шмат століття у історії. Тому дякую велике за увагу і будемо працювати в іншому отношенні.